Лятучий университет представляем уводзіную философию Владимира Мацкевича. Тут вам не расскажуць про тое, як мыслі вялікія філосафы. Не будуць даводзіць пра тое, у чым насамрэч ёсць прырода чалавека ці як пабудавана грамадства. Гэта серыя размоваў пра мысленне, якое разгортваецца тут і цяпер, і ідзе складаным шляхам пытанняў і адказаў. Мінулы раз мы пачалі разбірацца з ілюзіяй веды. І закранулі толькі адзін бок. Мы закранулі складаныя, як вы казалі, пакручастыя стасункі веды і філасофіі. Ну так, і вось тое, што ты задала мне гэтае пытанне і накіравала маю думку трохі ў бок ад таго, як я меркаваў сам яе разгортваць. Гэта гаворыць пра тое, што наша размова трохі падобная на філасофскую. Бо, каб я меў магчымасць проста маналагічна разгортваць сваю думку, я б рухаўся трохі ў іншым накірунку. А так ты паставіла перада мной пэўную перашкоду, пра якую я ўжо не магу забыцца думаць, і таму вымушаны трохі адхіліцца ад таго, што я сабе пазначыў, і пагаварыць менавіта пра тое, што ты мяне пытаешся. Але гэтае пытанне я таксама павінен перафармуляваць і сказаць, што перад тым, як мы вызначымся з адрознасцю навукі і філасофіі, нам трэба вызначыцца з некаторымі паняццямі, якія вельмі блізкія і ў пабытовым выглядзе могуць блытацца, а часта нават і ў прафесійных размовах яны падмяняюць адна адну. Гэта тры такіх блізкіх у семантычным выглядзе паняццяў. Гэта веды, гэта праўда і гэта ісціна. І мы часта выкарыстоўваем іх як сінонімы. Я кажу, што праўда тое, што зямля верціцца вакол сонца. Праўда тое, што чалавек з'яўляецца патомкам малпы ў працэсе эвалюцыі. Ну і так далей. То бок я некаторыя веды называю праўдай. Пры гэтым, калі хтосьці сумнеецца ў тым, што я кажу, што гэта сапраўды праўда, то ён кажа, ну а паісціне яно як? І сумненне тычыцца ўжо не таго, што гэта я праўду кажу, бо я кажу праўду таму, што я гэта прачытаў, я дакладна ведаю, што я гэта прачытаў, напрыклад, у Дарвіна, у Каперніка ці там у падручніках, якія іх пераказваюць. А вось паісціне яно як? То бок, як толькі мы паглыбляемся ў гэтыя паняцці, то відавочна становіцца, што яны не супадаюць паміж сабой, што яны розныя. Можна казаць праўду, але гэта не будзе ісцінай. Можна казаць праўду, але гэта не будзе ведай. Ну і тут трэба удакладніць, што мы ж ведаем праўду, мы ведаем ісціну. Ці, наоборот, не ведаем ісціну, і ці не ведаем праўды. То бок веда, яна, так бы мовіць, рамачнае паняцце для гэтых рэчаў. Таму, калі я кажу пра адрознасць вось гэтых трох паняццяў, трэба удакладніць трохі, пра якую веду дакладна мы гаворым. Мы гаворым пра пазітыўную веду. І гэта не любая веда. Пазітыўная веда, вы маеце на ўвазе, гэта тая, якая звязана сёння з навуковым метадам, якая можа быць верыфіцыравана, фальсіфіцыравана і гэтак далей. І не толькі навуковым, гэта веда-аб'ект. Вось ёсць нешта, рэч, прадмет, аб'ект, і тое, як мы з ім абыходзімся, это ёсць веда, пазітыўная веда. Ну, напрыклад, воду можна кіпяціць, і яна закіпае пры 100 градусах Цельсія. Гэта веда. Веда пра воду. Можа быць веда пра жалеза, можа быць веда пра кроў чалавека, пра вірусаў і так далей. То бок веда, яна тычыцца аб'ект. І вось праблема, якая паўстае паміж ісцінай, праўдай і ведаю, яе можна пазначыць ці нейкім чынам зразумець праз схему і крытыку схемы. Гэта схема суб'ект-аб'ектная. То бок ёсць суб'ект і ёсць аб'ект. Веда належыць суб'екту, і яна з'яўляецца аб'ектыўнай толькі таму, што яна адпавядае таму, чым ёсць аб'ект сам па сабе. Як рэч у сабе, як па праўдзе, па ісціне ён пабудаваны, уладкаваны, гэты аб'ект. І вось гэтая розніца, што мае веду суб'ект, а тычыцца яна аб'екта, вось параджае гэтую схему суб'ект-аб'ектную, якая без крытыкі панавала ў філасофіі аж да пачатку 19 стагоддзя. І толькі ў гэты перыяд
пачынаюцца пэўныя сумненні ў гэтай ведзе. Гэтыя сумненні распачаў выказваць яшчэ Артур Шопенгауэр у шэрагу сваіх працаў, галоўныя з якіх мір як воля і ўяўленне. Ён не выйшаў за межы гэтай схемы, але наступнае ўжо развіццё філасофіі спарадзіла тры такіх з'явы, якія некаторыя гісторыкі, філосафы і арыгінальныя філосафы назвалі мэтрамі падазренняў. Вось як Фурс пазначае Маркс, Ніцшэ і Фрейд, такія мэтры падазренняў, якія кажуць прыкладна наступнае, што тое, што мы лічым сапраўднаю ведаю, то бок праўдаю, не столькі адпавядае таму, як пабудаваны, уладкаваны аб'ект, сколькі тымі наводкамі, тымі акалічнасцямі, якія ўласцівы суб'екту. Мы ж памятаем, веда – гэта тое, што належыць суб'екту, але тычыцца аб'екта. Так вось, калі мы прагаворваем веду ці думаем, што мы маем веду, гэта веда скажоная уласцівасцямі, прысутнымі ў суб'екце. І суб'ект у гэтым сэнсе гаворыць веду не столькі пра тое, што ёсць у аб'екце, сколькі пра тое, як ён ставіцца да гэтага аб'екта. Наколькі я памятаю, вось гэтыя мэтры падазрення ў іх было ў тым, што вось гэта рацыянальнасць і разумнасць і магчымасць чалавека зрабіць веду аб'ектыўнай, да, ці паставіцца да аб'екта аб'ектыўна, яна якраз крытыкуецца. Гэтая магчымасць розума, такога рацыянальнага стаўлення. Так, і яно заўсёды залежыць ад чагосьці іншага. Ну, не толькі. Стану, не толькі. Так, калі гаварыць пра Маркса, то ў яго веда заўсёды скажаецца класавым інтарэсам, напрыклад. Калі мы гаворым пра Фрейда, то ён уводзіць катэгорыю падсвядомага ці несвядомага, якая таксама скажае карціну рэчаіснасці і прыўносіць суб'ектыўнае у веду аб'екта. Тады паўстае пытанне, а ці ёсць нешта такое, што можа быць ачышчанае ад суб'ектыўнасці, ад суб'ектнасці. І тады падзяляецца пазітыўная веда і праўда. Чалавек можа думаць пра тое, што ён ведае праўду, але гэта не пазітыўная веда у сэнсе таго, што аб'ект сам пабудаваны нейкім іншым чынам. Напрыклад, капіталіст можа не усведамляць сябе як эксплуататара пралетарыяту і апісваць нібыта там праўду пра сябе, і толькі Маркс ведае, што ён хлусіць таму, што ў яго ёсць пэўны інтарэс, і з якога і вынікае вось гэта з'ява эксплуатацыі. Пад гіпнозам чалавек можа атрымаць там нейкую веду пра свой матыў, а потым, калі выходзіць з гіпнозу, тлумачыць свае паводзіны праз нейкі здаровы сэнс, не ведаючы пра тое, што яму там гіпнатызёр унушыў нейкую там іншую думку. І заўсёды вось тое, што мы гаворым як веду, можа быць скажонае вось гэтымі суб'ектыўнымі ўяўленнямі. Таму праўда – гэта праўда, а вось пазітыўная веда – гэта пазітыўная. І інстанцыяй ці інстытутам, які адказвае за пазітыўную веду, нібыта з'яўляецца навука. Так, тут трохі прыходзіцца забегаць трохі наперад і звярнуцца да катэгорыяў, якія распрацоўвалі з часоў Канта праз фенаменалогію Гусарля і тое, што потым успрыняў венскі гурток філасофскі. Гэта розніца паміж ноўменам і феноменам або з'яваю і рэччу ў сабе, якой яна з'яўляецца як такая. Мы маем справу заўсёды, як казаў Кант і потым Гусарль, з з'яваю, з фенаменам, то есть тым, як аб'ект даецца нам. Ён нам пэўным чынам дадзены, і мы думаем, што ён такімі з'яўляецца. А ён менавіта з'яўляецца нам толькі нейкім адным бокам. І, зноў жа, фізіка 19 стагоддзя прыйшла напрыканцы стагоддзя да таго, што, напрыклад, святло з'яўляецца тым, з чым мы да яго падыходзім. Што мы меряем, тым яно і з'яўляецца. Калі мы меряем амплітуду і частату хвалі святла, то гэта хваля. Калі мы імкнемся вызначыць, напрыклад, каардынаты фотона, яго месца, ці інерцыю, супраціўленне там і так далей,
то гэта з'яўляецца часціцаю пэўнай. Значыць, наша веда залежыць ад таго, што мы робім для таго, каб даведацца. Хто робіць? Робіць суб'ект. Гэта не сам аб'ект з'яўляецца нам нейкім бокам, а мы падыходзім да аб'екта. І вось гэта розніца паміж актыўнасцю аб'екта, які нам даецца, падаецца, з'яўляецца, і актыўнасцю суб'екта, які нешта робіць, каб даведацца. Вось гэтая несіметрычнасць гэтых адносінаў і спараджае вось гэтую праблему пазітыўнай веды, праўды і ісціны. І тады трэба звярнуцца да першакрыніцаў знікнення гэтых паняццяў, чаму мы іх распрацоўваем. Бо быў час, калі пра ісціну ніхто не клапаціўся. Мы, скажам, можам узгадаць самыя першыя тэксты, якія адносім да філасофіі. Адзін з гэтых тэкстаў так і называецца «Веды». Праўда, называецца ён на санскрыце, але мы ў беларускай мове маем амаль адпаведнае слово, якое гучыць таксама «Веды». Вось адкуль узяліся веды, якія запісаныя ў стараіндыйскіх ведах? Гэта велізарнае пытанне. Таксама старажытныя грекі яшчэ да паўстання філасофіі як такой таксама працавалі з ведаю. Яны хацелі даведацца, а як свет пабудаваны, насамрэч свет, аб'ект і ўсё іншае. Пра ісціну там асобай размовы не ішло. Магчыма, там проста не было вось гэтага раздзялення. Не было, не было. Гэта ўсё было адно і тое ж. І вось вы сказалі пра розніцу паміж ведай і праўдай, ці ведай аб'ектыўнай і пэўным стаўленнем чалавека ці таго, хто здабывае веду, а вось пра ісціну пакуль незразумела. Дзе яна? Паступова, калі мы маем у якасці тэмы размовы адразу тры паняцця, то бок тры аб'екта. Пазітыўную веду, праўду і ісціну, то мы не можам лінейна іх разгортваць. Трэба паступова звярнуцца асобна да веды, асобна да праўды, асобна да ісціны. Вось я так і буду асобна пра іх гаварыць. Філасофія паўстала не сама па сабе, яна паўстала з пэўнай неабходнасці людзей з чымсьці разабрацца. І гэта неабходнасць адносіцца да пэўнага, да пісьмовага, амаль да цывілізацыйнага часу, які Карл Ясперс называў восевым часам. Гэта калі людзі зразумелі, што свет не такі, як ім падаецца, як яны яго бачаць. Кажам, вада з прыламленнем святла, хоць людзі тады не карысталіся такімі словамі, паказвае, што весло, пушчанае ў воду, паламанае. То бок мы бачым паламанае весло, вымаем яно прямое. Значыць, тое, што мы бачым, не адпавядае рэчаіснасці. Першыя часы людзі не суадносілі тое, што яны робяць з веслом, апускаюць, вымаюць, разглядаюць з тым, якім яно падаецца. Яны разглядалі вось рэч як рэч, весло там ці нешта яшчэ, і так да гэтага ставіліся. Ці чалавек жа кажа праўду, што сонца восходзіць, потым рухаецца па небу і потым заходзіць. Гэта ж праўда. Ну це ж мы ўсе бачым. І толькі паступова паўстаюць сумненні ў тым, што, а можа ўсё не так. І вось людзі восевага часу зразумелі, што вочы ім могуць хлусіць, што людзі не заўсёды гавораць тое, што думаюць, і могуць хлусіць таксама. І што тое, што ім прыходзіць як адкрыццё адкульсьці, ад Бога ці ад духаў, так далей, можа сыходзіць ад добрага Бога, а можа ад д'ябла сыходзіць. І гэта таксама хлусня, бо адзін з сінонімаў д'ябла ў далейшых мовах – это хлус. Той, хто вам адкрывае нібыта штосьці, што насамрэч з'яўляецца зусім іншым. І вось гэтыя сумненні у тым, што мы бачым вачыма, гэтае сумненне ў тым, што мы бачым вачыма, чуем ушамі, адчуваем, сумненне ў тым, што калі мы чуем нешта ад іншых людзей, што гэта сапраўды праўда, і сумненне ў тым, што тое, што нам прыходзіць праз адкрыццё, інтуіцыю, што яно таксама адпавядае пэўнай праўдзе, а не з'яўляецца наветамі хлуса, д'ябла і так далей. Вось гэтае сумненне паставіла чалавецтва перад экзістэнцыйным жахам. Як жа жыць, калі ўсё, што мы даведваемся пра гэты свет, можа апынуцца несапраўдным. І вось гэты жах і быў тым матывам,
праз які чалавецтва пачало шукаць сапраўдную каштоўнасць, шукаць пазітыўную веду, шукаць праўду і шукаць ісціну. І доўгі час чалавецтву прыходзілася блытацца з гэтым, прымаць адно за адно ці блытацца з тым, што ёсць праўда, веда і ісціна. І тады б я завярнуўся да катэгорыі ісціны ўжо, разглядзеў бы яе асобна. Катэгорія ісціны па-грэцку пазначаецца словам алетэя. Алетэя – гэта нераскрытая. І на пачатку гэтая катэгорыя выкарыстоўвалася ў паэзіі, і гэта слова грэцкае можна сустрэць яшчэ ў Гамера, і яна тычылася не прыроды і не пабудовы свету, а хутчэй чалавечых стасункаў. Чалавек нешта робіць, мы не разумеем, там герой, напрыклад, Эліады, мы не разумеем, чаму прычынаў таго, што ён робіць. І вось алетэя – гэта раскрыццё матывацыі, прычыны паводзінаў людзей, чалавека, яго мэтаў і так далей. І мы даведваемся пра гэта менавіта праз працэдуру раскрыцця, зняцця пакроваў пэўных з таго, што нам невядома. І гэта адбываецца паступова. І першапачатковая катэгорыя алетэі, яна хутчэй тычыцца працэдуры раскрыцця ці выкрыцця, чым таго, што ўжо выкрытае. Это потым ужо да алетэі пачалі ставіцца як да выніку вось гэтага зняцця пакрову. Нібыта, калі здымаеш пакровы з невядомага, і нарэшце рэшт дакопваешся да таго, чым яно з'яўляецца насамрэч само па сабе. І вось гэтая працэдура крыцця, зняцця пакрову адзін за адным, павінна, на погляд старажытных філосафаў, мець канец, мець вынік. Нарэшце, як, скажем, цыбуліну мы ачышчаем ці там капуст, нарэшце мы дакопваемся да таго месца, дзе больш няма пакрову. І вось у гэтым завяршэнні працы з алетэю, з тым, што не раскрытае, у гэтай ілюзіі таго, што нарэшце мы дакапаемся да таго, што ўжо няма чаго здымаць. У гэтай ілюзіі чалавецтва прыбывала да самага 19 стагоддзя. Пакуль не прыйшлі да высновы, што пазнавальнасць свету, яна бясконцая. Нема той апошняй кропкі, за якой ужо нічога няма. Тады гэта азначае, што ісціны, як таго, што ёсць апошняя кропка, няма, так? Глядзіце. Калі мы карыстаемся фармальнай логікай, якой карысталіся яшчэ да Арыстоцеля, мысляры старажытнай Грэцыі, яны думалі, што паняцце, сфармуляванае ў мове, яны маюць урэшце рэшт адпаведнасць у свеце. Скажам, вось алетэя, слова, якое я зараз разбіраю, трохі падобнае па граматычнай пабудове на слова атам. А адмова, летэя, это нераскрытае, атам гэта непадзельнае, тое, што далей не дзеліцца. І вось гэтае падабенства гэтых словаў, яно можа нам дапамагчы што-нешто зразумець. Леўкіп, потым Демакрыт, калі высунулі, вынайшлі, як філосафы. Памятаеце, я казаў мінулым разам, што філосафы не столькі робяць адкрыцці, як навука, колькі вынаходніцтва. Дык вось Леўкіп з Демакрытам вынайшлі вось гэтую катэгорію атам. Яны кажуць, вось дрэва можна распілаваць, вось ёсць ствол, вось ёсць галінкі, вось ёсць лісточкі і так далей. Усё можна падзяліць на больш мелкія часцінкі нейкія. Так і ў любую матэрыю, любую рэчавіну можна падзяліць на самыя-самыя маленькія частічкі, якія захоўваюць уласцівасці той прыроднай, якую мы разглядаем. Гэта ж немагчыма рабіць бясконца. Ёсць, урэшце рэшт, вынік, ці мы дасягаем той мяжы, дзе далей дзяліць немагчыма. І тады Леўкіп, Демакрыт кажуць, што ўсё ў свеце складаецца вось гэтых недзелімых атамаў, якіх далей дзяліць немагчыма. І калі хімікі і фізікі ўжо 18 стагоддзя адрадзілі ў сваіх тэорыях катэгорыю атама, яны менавіта ў гэтым сэнсе яе выкарыстоўвалі. Трэба знайсці найбольш маленечкую часцінку нейкай рэчавіны і яна з'яўляецца вось той ведай, якую мы даведаемся пра гэта. І спачатку яны выкарыстоўвалі катэгорыю атама, не разумеючы розніцы з малекуламі, элементамі і так далей. Там было шмат сінонімаў. І амаль 150 год
карысталіся гэтай катэгорыяй атама як маленечкі часцічкі матэрыі. Да таго часу, пакуль не было адкрыцця рэнтгенаўскіх выпраменняў, эксперыменту Майкельсона-Марлі, і дасягненняў тэарэтычнай, в першую чаргу, не столькі эксперыментальнай фізікі 19 стагоддзя. Калі прыйшлі да высновы, што атам павінен быць падзелены, што ён можа дзяліцца, што ён складаецца з яшчэ больш элементарных часцічкаў, якія ўжо з'яўляюцца такімі цаглінкамі, з якіх пабудаваны сам атам. Атам перастаў быць атамам той непадзельнасці. То бок лагічная катэгорія не адпавядала пазітыўнай ведзе пра гэта. Для некаторых фізікаў гэта сталася шокам. Яны абвесцілі пра непазнавальнасць свету, а другія сказалі, так не, у нас жа ж ёсць матэматыка. Матэматыка канца 19 стагоддзя працавала з іншымі катэгорыямі. Катэгорыямі бясконцасці, катэгорыі прыдзелаў, бясконца малых велічынаў, дасягненне якіх сапраўды з'яўляецца бясконцам. То бок няма канца працэдуры аналізу, дзялення чагосьці. Гэта бясконцая працэдура. Як само пазнанне, здабыванне веды бясконцае, так і ўсё ў свеце бясконцае. Але грекі не маглі працаваць з такімі катэгорыямі, хоць імкнуліся. Можна ўзгадаць, напрыклад, аднаго з прадстаўнікоў мілецкай школы, Анаксімандра, які, у адрозненне ад Фалеса і наступнік Алкімена, выдзяляў в якасці першакрыніцы матэрыі не нейкую натуральную рэч, кшталту вады, паветра, а таксама вынайшаў катэгорыю апейрона, то бок беспредельнага, таго, што не мае прыдзелу. Гэта быў крок да матэматыкі 19 стагоддзя, але гэтая лінія не была завершаная. Потым да гэтага ўжо звяртаўся Хайдэгер, разважаючы пра гэтыя рэчы, што у грекаў шмат было, скажем так, зародышаў будучай веды. Так вось, вяртаючыся да алітэі. Першапачаткова паэтычная катэгорія, паэтычная в гэтым сэнсе катэгорія арт, мастацкая. Так? Гэта нешта падобнае на тое, чым характарызуецца такі асобны жанр дэтэктыву у літаратуры. Калі мы маем нібыта фактычнае, факталагічнае апісанне нейкай сітуацыі, а дэтэктыў дакопваецца, здымаючы адзін пакроў за другім да таго, а што ж там адбылося насамрэч. І вось гэта дэтэктыўнасць, якую так любяць чытачы мастацкай літаратуры, яна ўласціва таксама і самому пазнанню. І узгадваючы всю гэтую гісторыю, я называў ужо венскі гурток, які, аналізуючы вось гэты працэс пазнання, працэс дакопвання да пазітыўнай веды, прапанавалі ці вынайшлі такую катэгорыю, як пратакольнае меркаванне. Гэта тое, што павінна нібыта адсекчы суб'ектыўныя наводкі, суб'ектыўныя аспекты, то бок тое, што уласціва суб'екту пры фармуляванні пазітыўнай веды. Гэта, праўда, было трохі запаздалае, таму што з часоў Маркса, часоў Вільгельма Дельтэя, чалавецтва ці філасофія пачала адмаўляцца ад суб'ект-аб'ектнай схемы. І пабудова метаду пазнання ішла да таго, каб не разглядаць свет пабудаваны ці складаючыся з гэтых двух несумяшчальных інстанцыяў суб'екта і аб'екта, а унесці суб'ектыўныя уласцівасці у дзейнасць пазнання. Таму перанакіроўваўся інтарэс ці інтэнцыя пазнання з таго, чым ёсць аб'ект як такі ці рэч у сабе, на тое, чым ён з'яўляецца ў дзейнасці. Дзейнасць выходзіць на першае месца зацікаўленасці філосафа. То бок, мы аналізуем алітэю не як вынік зняцця пакрову, а сам працэс зняцця гэтых пакроваў, разумеючы, што ён не мае канца, ён бясконцы. Мы можам зафіксаваць вынік амаль на любым кроку. Вось мы даведваліся і да чагось даведаліся. Напрыклад, да таго, што хімічныя рэчывіны складаюцца не з атамаў як такіх, а з малекулаў, а атам гэта ўжо часціна малекулы.
І на гэтым супакоіліся пэўны час і пачынаем вывучаць, даведвацца пра структуру саміх малекулаў. Як яны пабудаваны, чым звязваюцца ў малекулах атамы паміж сабой. Вынаходзім такую з'яву, як валентнасці, напрыклад, там і так далей. То бок, там раскрываецца цэлы пласт задачаў, працаў для пазнання. А само пабудову атама, як такога, пакідаем трохі звонку, і хай гэтым займаецца што? Займаецца іншы прадмет. Напрыклад, фізіка. І ўжо фізікі пачынаюць дзяліць атам на элементарныя частичкі. А хімія працуе па-ранейшаму са сваім прадметам. І тады паўстае розніца, яшчэ дадаецца адно паняцце. То бок, не аб'ект, а прадмет. І аб'ект перастае быць апошняй інстанцыяй аб'ектыўнасці. Мы пачынаем па-іншаму трактаваць само паняцце аб'ектыўнасці, то бок пазітыўнай веды. І тут ужо мы павінны звярнуцца да таго ж самага Чарльза Пірса з яго прагматызмам. Прагматычная веда тычыцца таго, на якім кроку павінен спыніцца навуковец, філосаф ці практык, калі ён скажа: «Мне гэтай веды дастаткова». Калі дастаткова? Тады, калі я бачу карысць ад выкарыстання гэтай веды ў дзейнасці, ў практыцы. І тады ісціна вызначаецца як карыснасць па выказванню ці там па афарызму Чарльза Пірса. І гэта значыць, што фінал, вынік пазнання вызначаецца не тым, чым ёсць аб'ект як такі, а рашэннем суб'екта. І рашэнне суб'екта павінна быць уключена ў аб'ектыўную веду. І сама веда тады апісваецца не праз аб'ект як такі, а праз прадмет. Прадмет, які ўключае ў сябе дзейнасць з гэтым аб'ектам. Тады фізіка – гэта прадмет. Гэта не проста архіў ведаў пра тое, што ёсць свет, матэрыя, прырода і так далей. Гэта прадмет, які складаецца з таго, што мы ведаем пра тое, як пабудавана прырода і матэрія, і тых працэдураў пазнання, эксперыменту, досведу, эмпірыкі, і ўсё гэта і ёсць аб'ектыўная веда. Апісаць аб'ект без працэдураў працы з ім, дзейнасці з ім, гэта значыць быць, или вярнуцца да старажытных уяўленняў, то бок да метафізікі. І вось крытыка метафізікі, таксама адна з такіх сторонак філасофіі 19 стагоддзя, яна ў тым і палягае, што мы змяняем уяўленне пра аб'ектыўнасць. Аб'ектыўнасць – гэта ўжо не толькі тое, чым з'яўляецца аб'ект сам па сабе насамрэч, а тым, чым ён ёсць у чалавечай дзейнасці. Вось зараз вы прагаварылі пра то, як змяняўся гэты падыход да веды. Падыход у тым ліку да навуковай веды, пазітыўнай веды. Але пачыналі мы з розніцы паміж ведай ісцінай і праўдай, якія характарызуюць нейкім чынам філасофію. А дзе тут філасофія? Якое яе месца? Ці гэта вось гэтая алетэя і працэдур? Не. Каб зразумець месца філасофіі ў гэтым, трэба звярнуцца да такой цьмянай катэгорыі, як праўда. Як толькі мы разумеем, што не бывае веды аб'ектыўнай, пазітыўнай пра аб'ект як такі, пра рэч у сабе, без суб'ектыўнага стаўлення да гэтага аб'екта і без дзейнасці, без падыходу ў шырокім сэнсе да аб'екту, мы рэабілітуем суб'ектыўнасць, рэабілітуем тое, што старажытнагрэцкія філосафы адметалі як суб'ектыўнае ангажаванае меркаванне. І тут паўстае асобая місія, асобае пакліканне каторых людзей, суб'ектаў, якія не могуць замоўчваць, ігнараваць нешта. Нешта, што ім муляе, што да іх выклікае іх стаўленне. І яны абвешчваюць гэта ў голас. Вось гэта абвешчванне ў голас таго, што з'яўляецца ў суб'ектыўным стаўленні
некаторых людзей, і таксама старажытныя грекі называлі тэрмінам ці словам паресія. Паресія – гэта калі чалавек не можа устрымацца ад выказвання праўды. Не ісціны, а праўды. Не пазітыўнай веды, а праўды. Праўды той, да якой дайшоў суб'ект у сваім мысленні і якая не можа ўжо быць замоўчанай. Слова паресія у старажытных грекаў таксама паходзіць з літаратуры. Нават з драматургіі. Яна з'яўляецца, здаецца, упершыню у кагосьці з класікаў драматургіі. Софокла ці Эўріпіда, я зараз дакладна ўжо не ўзгадаю. І потым гэтым словам пазначаліся некаторыя аратары на народных сходах у дэмакратычных Афінах. Калі дэмагогі, так званыя, аратары, рітары, прыгожа казалі свае казанні і звярталіся да народнага сходу, каб чагосьці ў чымсьці пераканаць. Да таго часу, пакуль з складу народнага сходу, з аднарода, не з'яўляўся нейкі прадстаўнік, які не мог устрымацца, каб не сказаць праўду. І вось гэта паресія, гэта выказванне праўды. Калі ўсе гавораць нешта адно, а хтосьці кажа, а ў мяне ёсць праўда. І з народнымі сходамі, з дэмакратыяй, дзе доўгі час у грэкаў выкарыстоўваліся гэтае паняцце, тут цэлы шэраг складанасцяў ёсць, бо часам у гэтай паресіі гаварэнні праўды было шмат неправды. Ці мала нейкіх вар'ятаў, якія сваю праўду выказваюць. Я толькі хацела сказаць, што сённяшні Фейсбук і ўвогуле вось гэта культура абавязковасці мець сваё меркаванне, яна дае сумневы ў тым, што гэта неяк звязана з філасофіяй. Добра. Сумненне – гэта першапачатак любога філасофствавання. Таму, як і з любым словам, які паходзіць з паэзіі, з літаратуры, з драматургіі, трэба разбірацца і вызначаць яго па-філасофску. Таму паресію, напэўна, лепш за ўсё патлумачыць на эпізодзе. Можа быць, таксама не вельмі дакладным, але ж тым не менш добра вядомым з біяграфіі Галілео Галілея. Калі на судзе інквізіцыі яго нібыта прымусілі адмовіцца ад сваіх поглядаў, і ён каяўся, укленчыўшы перад судом інквізіцыі, раптам стае на ногі і кажа, і ўсё ж такі яна верціцца. Вось гэтая паресія нагадвае нешта вось такое. І філосаф – гэта такі варыят. Я казаў пра пакручастыя, вычварныя стасункі філасофіі і веды, філасофіі і розуму, філасофіі і мудрасці. Філосаф – это такі суб'ект, такі актар у чалавечай культуры, у цывілізацыі, які час ад часу паўстае з каленаў і кажа, не магу ўстрымацца, каб не сказаць. Яна верціцца. Все ж, хацелася бы зразумець, ці ёсць нейкі крытэр, па якому можна адрозніць, не ведаю, такую паспалітую паресію сённяшнюю ад філасофскай паресіі, бо даволі складана прыняць любое выказванне «а я супраць» за філасофскае. У ім павінна быць штосьці яшчэ, апроч паресіі. Зразумела, штосьці яшчэ невядома, бо праўда застаецца праўдай. Хвіліначку. Праўда застаецца праўдай у тым сэнсе, што на не ёсць пазітыўная веда і яна не ёсць ісціна. Праўду трэба агалошваць. Агалашэнне праўды і ёсць акт паресіі. Але ж як толькі яна прагучала, пачынаецца новы этап сумнення. А ці ёсць ісціна ў гэтай праўдзе? А ці адпавядае гэтая праўда пазітыўнай ведзе? І вось тут пачынаецца аналіз, пачынаецца разважанне, і тут пачынаецца філасофія, пошук ісціны, то бок алітэя ў сэнсе працэдуры, зняцця пакроваў з гэтай праўды. І ў гэтым сэнсе алітэя – гэта голая праўда. Голая, з якой знятыя вось гэтыя ўсе пакровы, бо чалавек можа ажыццявіць акт паресіі, кіруючыся падсвядомым, несвядомым у сабе
кіруючыся нейкімі інтарэсамі, вельмі суб'ектыўнымі, вельмі ангажаванымі. Ён можа паводзіць сябе з ніцшеанскімі нейкімі матывамі, кшталту абвяшчаючы сябе суперчалавекам і так далей. Што вельмі часта філосафам і адлюстроўваюць. Тут тоже мне парэсія. Это ты хочаш сказаць, што ты Д'Артаньян, а мы ўсе там нейкія... І філосаф заўсёды апынаецца ў такім стане. Ён не можа ўстрымацца ад акта парэсіі, бо ў яго ёсць праўда. Іншы... Абавязаны потым займацца алітэй. Так. Потым ён, агалосіўшы гэтую праўду, ён становіцца адным з тых, хто гэтую праўду чулі. Яна ўжо сказаная. І ты зараз апынуўся сярод тых, якія, так скажам, у шоку ад гэтай праўды. І ты вымушаны з імі ўступаць у стасункі і або, пачуўшы крытыку, атрымаўшы супраціўленне гэтай сваёй парэсіі, адмовіцца ад яе. Ну, як інквізітары хацелі, каб Галілей адмовіўся ад сваіх поглядаў. Так і тут. Ці ты адмаўляешся потым ад сваіх поглядаў, ці ты дамагаешся іх абгрунтавання. І гэта новы працэс, новы такт філасофствавання. І кожны філосаф, нават прагаварыўшы праўду сваю, нават дзейсціўшы акт парэсіі, павінен быць гатовы адмовіцца ад гэтага. Таму бываюць філосафы, якія перажываюць некалькі этапаў сваёй філасофскай біяграфіі. Вось ранні Вітгенштэйн, позні Вітгенштэйн, вось там ранні Маркс, вось позні Маркс. Філосаф так ці інакш за сваё жыццё пераглядае сам свае погляды. І гэта таксама філасофскі лёс, абавязковы філасофскі лёс. На гэтым мы размову скончым. Так, я спадзяюся, што далей мы будзем мець на ўвазе вось гэтае адрозненне праўды, ісціны і пазітыўнай веды. І не блытаць адно з другім і не прад'яўляць патрабаванняў, якія прад'яўляюцца, скажам, да пазітыўнай веды, да ісціны, да алітэі, да праўды, ну і, адпаведна, усе тры паняцці трымаць як розныя. Але зразумела, што калі мы далей размаўляем пра філасофію як пэўную працу, ці пэўную дзейнасць, ці пэўную практыку, то трэба зразумець, як яна ўсё ж робіць гэтую алітэю, як сам метад філасофскі, які адрозніваецца ад навуковага, пра што мы сказалі, як можна абгрунтоўваць, не звяртаючыся да пазітыўнай веды. Але гэтым мы займемся наступным разам.